Брэст заўсёды быў месцам сустрэчы розных культур, і гэта наўпрост адбілася на яго архітэктуры, а таксама на ўзнікненні таямніц і міфаў. Горад увесь час адчуваў уплыў розных палітычных сілаў і рэлігійных цэнтраў. Ватыкан, Кіеў, Масква і Канстанцінопаль уважліва сачылі за яго лёсам. Прапануем разабрацца ў будове горада крыху хутчэй, чым за 1000 гадоў. Пачнем з самага пачатку. Ні многа ні мала 1000 гадоў таму на сутоках рэк Мухавец і Заходні Буг узнік горад Берасці, у гісторыі якога шмат белых плямаў. Возьмем, напрыклад, легенды. З публікацый 19 стагоддзя мы знаёмы з пераказамі народных паданняў пра заснаванне горада. У адным з іх гаворыцца: некалі даўно адзін купец ніяк не мог прабрацца праз гразкае балота. Тады ён збудаваў гаць з бяросты альбо бярозы і праклаў сабе дарогу. Так і ўратаваўся. А само месца на памяць пра свой ратунак назваў Берасцем. Адсюль пасля і з'явілася назва Брэст. Другое народнае паданне з дакументу 18 стагоддзя сцвярджае інакш. Купцу ўдаецца цудам выратавацца ад гібелі, і на гэтым месцы ён дае сабе зарок заснаваць царкву святога Мікалая. У народзе часцей за ўсё бытуюць легенды менавіта з рэлігійным пачаткам. Яшчэ адно паданне пра заснаванне горада звязана з праваслаўнымі монахамі. Было так. Плыли монахи, і от вони нашли островок. І от їм понравився, вони уснувалися. Вони спочатку уснувались 3, після ще 6 чи скільки приїхало. І вони на островкові тому уснувались жити. З часам утварыўся горад, названы Берасцем. Для жыхароў старадаўняга Берасця, мабыць, важней было ведаць, чаму горад паўстаў акурат на гэтым месцы, чым задавацца пытаннем пра ўзнікненне яго назвы. З гледзяшча хрысціянскай свядомасці людзям трэба было пацверджанне, што з'яўленне горада не выпадковае і прадыктаванае воляй вышэйшых сілаў. Пры гэтым у ніводным вядомым сюжэце не тлумачыцца, чаму горад быў названы менавіта так. І толькі пазней паходжанне назвы стараліся знайсці аўтары 19 стагоддзя. У народных паданнях сустракаюцца і рэальныя асобы. Гэтак, ад мясцовых жыхароў можна пачуць гісторыю заснавання капліцы на месцы гібелі рэлігійнага дзеяча монаха Афанасія Філіпповіча, дзе сёння стаіць свята-Афанасіўскі манастыр. Розказував мой дядько таку історію, як возник вот этот монастир. З Вольки був церковний староста. І він йшов, а була зима, і в болоті розцвіла лілія. Значить, він вирішив, що це якесь чудо. І вони прийшли к виводу, що на цьому місці був вбитий Афанасій. І стали збирати пожертвування, і заложили тут таку куплічку. Часта можна пачуць, што Брэст не раз мяняў назву. Справа ў тым, што на розных мовах назва горада гучала па-рознаму. Як правіла, са зменаю дзяржаўнай прыналежнасці горада змянялася і мова канцылярыі. Са старабеларускай на польскую, пазней з польскай на расейскую. Аднак мясцовыя жыхары працягвалі і ў 20 стагоддзі называць горад па-свойму. У якасці першай згадкі горада Берасці часцей сустракаецца 1019 год, а ў іншых крыніцах 1017. Вялікая хібнасць паміж датамі, праўда? Трэба разумець, што даты падзеяў у летапісе з 9 да 11 стагоддзя пісаліся пра мінулым днём, а некаторыя і зусім недакладныя. Таму можна смела лічыць, што горад з'явіўся крыху раней за першыя летапісныя згадкі. А пра тое, як горад багацеў і развіваўся, мы раскажам наступным разам.